Добрый день, паважаныя журы, добрый день, паважаны старшыня журы. Добрый день усім тым, хто прыйшоў сёння нас паслухаць і падтрымаць. Сёння оркестр народных инструментов Дзяржаўнай установы адукацыі Івановская дзіцячая школа мастацтва імя Наполеона Орды под кіраўніцтвам Святланы Васильевны Зиновик павінен пацвердзіць звание узорны. Лістая старонкі творчасці калектыва, мы звернемся до самых яскравых моментаў новаторскіх праграм, якія былі прадстаўлены гледачам. Адной з такіх сторонок была музычная казка про конька-гарбунка, дэманстрацыя мультиплікацыйных слайдаў, многавобразнасць, яскравай самабытнай музыкі у кампазітара Владимира Баяшова, займальны сюжэт вядомай казкі Яшова, якая была расказана не толькі словамі, але і выразнымі сродкамі аркестра, дазволіла слухачам апынуцца ў чароўны свет казкі і адчуць сябе удзельнікамі гэтага дзейства. Прапануем вам праслухаць адну з частак сюіты «Шэсце цара». А поднимите трубку кто-нибудь. Загінуўшых на полях брані воінаў, якія прайшлі па нашай зямлі, гэта абавязак кожнага з нас. Таму ў нашу праграму ўключана адна з частак сюіты Кулікова поле, кампазітар Александра Мірынкова, «Бессмяротнасць». Жалобны плач па адважных воінах, склаўшы головы на Куліковым полі, смутак і веліч, крочачых у бессмяротнасць, як напамінанне сённяшняму і будучым пакаленням пра тое, як важна жыць у міры і згодзе.
наперед і зверніться до багатого пласта народних музичних традицій нашої спадщини. І зараз ви почуєте відому усім мелодію, аранжировану у свій час студенткою Державного університету культури і мистецтва, а зараз уже магістром мистецтвознавства Євгенії Зіновік і її колега Ірина Горська. Сьогодні прозвучить дебют «Реченька».
творчасці наступнага беларускага кампазітара Владзіміра Грушэўскага мы звернемся неспроста. Справа ў тым, што дзякуючы яго творам выхаванцы Святланы Васильевны і другіх настаўнікаў неаднойчы станавіліся лаўрэатамі разнастайных конкурсаў і фестываляў. Асноўным кампанентам яго стылю з'яўляецца мелодыка, цесна звязаная з песенна-танцавальным фальклорам Беларусі. І зараз вы ў гэтым упэўніцеся. Пастаўская полька. І сённяшняе пакаленне зацягнула ў век інфармацыйных тэхналогій. Зносіны парой сыходзяць да скарочаных смс, якія парой цяжка зразумець, усё на слэнгу. Ну як вам растлумачыць простым языком моладзі? Ну гэта фейк такі, для хайпа, з доляй булінга і крышачкай пранка, ну трэш такі, па тыпу тролінгу. А вы understand me? Ольга Аймурына, вучаніца Святланы Васильевны, якая ў свой час кіравала аркестрам у Магілёўскім філіяле Дзяржаўнай акадэміі музыкі, была інструментавана і падаравана настаўніцы наступная песенька на музыку Даўгалёва, словы Владзіміра Петрушкевіча, якую зараз выканае пачынаючая свой творчы шлях, але паспеўшая стаць лаўрэатам на рэспубліканскім конкурсе таленавітая дзяўчынка Анюта Клімовіч. Яна пра тое, што галоўнае, как камп'ютар не змяніў жывыя чалавечыя стасункі, ну, пра сваю цяжкую долю. Сестричкой забываешь погулять хоть крышку.
Наступний твор, який зараз прогучить по своєму стилю і жанру більш близький густу удзельнікаў оркестру. Арт-рок – жанр експериментальной і рок-музыкі, якая ідзе далей формы жанраў сучаснай папулярнай музыкі. У напрамку джаза, акадэмічнай, этнічнай музыкі і экспериментальнага авангарда. Гэты твор быў напісаны сучасным кампазітарам Евгеном Дярбенко. Не памылюся, калі скажу, што амаль кожны з музыкантаў сутыкнуўся з яго творчасцю. Евген Дярбенко, аранжыроўка настаўніцы Святланы Васильевны Раісы Перагняк. Таката ў стылі арт-рок. цікавіліся навінкамі ў музычным свеце. Творчасць англа-французскага выканаўцы і кампазітара, які стаў культавай фігурай у музычнай і арт-сцэнах Бенджаміна Клементіна, давно ўжо стала блізкай па духу кіраўніку нашага аркестра. Дзякуючы гэтаму адным з самых таленавітых вучняў Святланы Васильевны, які скончыў Маскоўскую акадэмію Гнесіных, Сергеем Данількевічем, была аранжыравана наступная песня, якая сёння прагучыць у выкананні Александра Аскіркі. «Немесіс», «Немезіда», як напамінанне пра тое, што ўсе мы павінны ставіцца да другіх такім чынам, як мы хочам, каб ставіліся да нас увесь час, пакуль жывем. I would have died 1,000 times, and if the truth was to
show me how much you care. Probably will talk right now. If you held your breath for me, you would lie a million times. And if your trick was to show me how much you care, you probably swallowed your time by now. Our promises broken, never seem so broken. You turn around that much of you hope. When I chose to believe that you don't ever forget to see. I say it's the way you want to be treated. Remember your days are good enough. Tennessee, smile, look at me. Now Tennessee might be a new fame. Well, shows it doesn't mean that you don't ever forget. I think it's the way you want to be У заключенні нашої програми ми звернемся до музики Алана Сильвестры, яка була написана до фільму «Мстивцы. Фінал» від компанії Marvel Studios. Многие з удзельнікаў аркестра і тых, хто знаходзіцца ў глядзельнай зале, ад мала да вяліка з'яўляюцца прыхільнікамі гэтай гісторыі, а таксама музычнага альбому да кіно. Аранжыраваць гэтую кампазіцыю ўсё ж такі прыйшлося. Усё ж таму самому, ўжо даўно меўшаму кампазітарскі вопыт, дарэчы, не гледзячы на прапанову застацца ў маскоўскай кнесіцы на кампазітарскім аддзяленні, вырашыўшаму аддаць абавязак радзіме Сергею Данількевічу, які зараз знаходзіцца у радах беларускай арміі. Да выбару гэтай тэмы нашага кіраўніка натхнілі малюнкі.
якія кожны дзень глядзелі са сцяны, таму што іх аўтарам з'яўляецца Маруся Зіновік. Мсціўцы. Фінал. Таким чынам, дзякуючы намаганням настаўніка і таленавітых выхаванцаў, можна стварыць цікавае музычнае падарожжа. На гэтым наша праграма скончана. Дзякуй за ўвагу і да новых сустрэч.